Хутка ў нумар. 17 красавіка, соты дзень нараджэння, адзначыла газета «Полацкі веснік». Да юбілею выдання супрацоўнікі краязнаўчага музея супольна з журналістамі газеты падрыхтавалі адмысловую выставу. Такое адчуванне, што святкуецца не першы месяц у нашым горадзе гэтае свята, таму што «Полацкі веснік» – гэта газета пра палачан і для палачан, на мой погляд. Таму, канешне, і музей-запаведнік ад гэтага ўсяго не адстаў. Ён таксама вырашыў далучыцца да віншаванняў, і, на мой погляд, гэтая выстава якраз і стала добрым падарункам нашаму, на мой погляд, агульна любімаму полацкаму весніку. На выставе цікавыя фотаздымкі з жыцця рэдакцыі, матэрыялы пра вядомых беларусаў, якія пачыналі творчы шлях у полацкай газеце. Дарэчы, за час існавання яна неаднойчы мяняла назву. Першы нумар рэвалюцыйнага голасу выйшаў 17 красавіка 1917 года. Пасля газета мела сярод іншых назвы «Октябрьскае эха», «Полацкі пахарь», «Чырвоная полачына», «Сцяг камунізму». Цяперашнюю назву «Полацкі веснік» наша газета атрымала ў 1991 годзе. Поўная храналогія назваў прадстаўлена на выставе. Таксама тут можна пагартаць старыя падшыўкі, паслухаць успаміны былых супрацоўнікаў рэдакцыі, у тым ліку Алеся Савіцкага і Навума Гальпяровіча. Мы паспрабавалі зрабіць вельмі інтэрактыўную выставу, таму сёння тут можна прыйсці і самім паспрабаваць даже звярстаць газетную паласу. Паглядзець, як гэта робіцца, паглядзець невялікія відэаўрыўкі, сучасныя нашы карэспандэнты расказваюць, як яны гэта робяць ужо прафесійна, і самім як быццам дакрануцца вось да гэтай друкарскай справы. А можа, у будучым гэта якраз і вырастуць нашы будучыя супрацоўнікі газеты або супрацоўнікі полацкай друкарні. Больш за 70 чалавек сабраліся ў зале краязнаўчага музея. Моладзь і сталыя людзі, журналісты-прафесіяналы і пачаткоўцы, усе тыя, хто цікавіцца газетнай справай Полаччыны. Для юных палачан супрацоўнікі музея падрыхтавалі цікавую газетную віктарыну. У адрас карэспандэнтаў, якія сталі ганаровымі гасцямі імпрэзы, гучала шмат цёплых словаў. Дарэчы, яны зрабілі вялікі ўнёсак у стварэнне выставы. Многія з рарытэтаў, якія знаходзяцца ў экспазіцыі, менавіта з рэдакцыйных фондаў, з асабістых рэчаў нашых журналістаў, якія працавалі шмат гадоў у рэдакцыі. Да прыкладу, вось гэты здымак з сямейнага архіву Людмілы Івановны Коласавай. На гэтым здымку адзін з рэдактараў нашай газеты, яе бацька Іван Фёдорович Лемеш. Так што, як бачыце, дапамагалі як маглі. І расказвалі пра тое, як гэта адбывалася. Дарэчы, шматлікія тэрміны, якія падчас інтэрактыўнай акцыі у адкрыцці выставы выкарыстаны, таксама ад нас. 28 красавіка о 17 гадзіне ў Палацы культуры «Шкло-валакно» адбудзецца ўрачыстая імпрэза, прысвечаная 100-гадоваму юбілею полацкага весніка. А выстава «Хутка ў нумар» будзе працаваць у краязнаўчым музеі да пачатку верасня.